Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Хвала Христу! Вітаю ўсіх! У студыі Павел Каралёў я пачынаю чарговы выпуск праграмы з цыклу «Сябры Божай радасці». І пачнем мы з таго, што зададзім пытанне. А ці можна служыць народу, хораша, добра служыць, калі ты святар або светская асоба, не на роднай мове гэтай зямлі? Таксама зададзім пытанне. А ці можна ад прыроды, любячы самоту, стаць веснікам Христовай добрай весткі, але пры гэтым любіць самоту і адзіноту? Дык вось, герой нашага выпуску адказаў станоўча на гэтыя пытанні. Сёння герой наш – гэта Уладзіслаў Талочка, даволі цікавы ксёндз. І пачнем мы з таго, што скажам, як казалі пра ксяндза Талочку. Казалі, ксёндз Талочка – гэта тыповы і чыста беларускі характар. Гэта чалавек заходняй еўрапейскай культуры. Таксама азначалі, што айцец Талочка – гэта праўдзівы журналіст. Пра яго так казал ксёндз Віктор Шутовіч. І наш даследчык Янка Трацяк, цудоўны даследчык, казаў такія словы, што Уладзіслаў Талочка – гэта абаронца праўды і эталон сумленнасці. Скажу, што пра гэтага чалавека, пра Уладзіслава Талочку, не так шмат звестак, бо чалавек быў сціплы, але, тым не менш, ўсё ж вядома, што ён нарадзіўся 6 лютага 1887 года у цудоўным горадзе Гродна. І як азначалі ягоныя знаёмыя, сям'я гэтага чалавека была спольшчаная. То бок такая была крыху, не крыху, але паланізацыя была, спольшчаная сям'я. Тата гэта быў Александр і маці Марыя з дому Астроўскіх з вёскі Верцялішкі. Ёсць такая вёсачка пад Гродна. І тата працаваў прычым у губернскай управе гродзенскай. Я адзначу, што Уладзіслаў быў не адным дзіцёнкам у сям'і, быў яшчэ у гэтай сям'і сын Браніслаў, а таксама Язэп. Але наш герой быў старэйшы ў гэтай сям'і, вось хлопец. І адзначу, што быў ахрышчаны наш герой у 1887 годзе, гэта было 6 красавіка, у цудоўным касцёле, які ведае кожны беларус, гэта фарны касцёл у Гродна. Даволі славутае месца. І далей узнікае загадка. Бо вядома, што тата нашага героя меў пэўную пасаду, вось гэта такая губернская ўправа гродзенская, а мама, магчыма, была з больш беднай сям'і. Так ці іначай, нашаму герою свой час з радзімы прыслалі ў падарунак на імяніны, на свята лапці. І ён гэтыя лапці, скажем так, не саромеўся расказаць пра сваё паходжанне, што яно не вельмі, можа, і такое багатае паходжанне, вось, не з багатай сям'і. І вось паказваў гэтыя сплеценыя лапці. І яны доўгі час у яго, так як казалі, знаходзіліся ў ягоным салоне пад партрэтам Купалы. Разам з тым мы ведаем, што у сям'і Талочкаў у Гродна быў свой дом у раёне вуліцы Гарнічанкі. І, значыць, сям'я была як бы не такая і бедная. Вось ёсць такая пэўная невялічкая загадка. Адукацыю ён атрымлівае у такой установе, як Гродзенскае евангелістычна-лютэранскае вучылішча. Пасля яго знойдуцца людзі, які пачалі абвінавачваць в экуменізме. Вось такой адукацыі ў евангелістычным гродзенскім лютэранскім вучылішчы. Але ён адчуў пакліканне да святарства і ўрэшце рэшт паступае ў віленскую духоўную семінарыю. І здае экзамены, ёсць гэты ліст экзаменацыйны на ўступленне. І паглядзіце, усе чацвёркі. І закон Божий, і іншыя прадметы, усе чацвёркі. І вось у гэтай семінарыі на той час панаваў, як прыгадвалі, даволі такі польскі дух. А ён, наш герой Уладзіслаў Талочка, стаў сведамым беларусам. І гэта для многіх было дзіўна, бо ён амаль што ніколі на той час не размаўляў па-беларуску.
І адукацыя яго была вельмі выдатная, добрая, бо ён едзе ў Аўстрыю і вучыцца пасля ва ўніверсітэце ў Інсбургу. Гэта быў 1909-1911 год. Тамака у замежжы ён знаёміцца з нашымі беларускімі будучымі святарамі, ўжо святарамі, такімі людзьмі вядомымі. Гэта ксёндз Грынкевіч Францішак і ксёндз Адам Лісоўскі. І знаёміцца ён таксама за мяжой з мітрапалітам львоўскім грэка-каталіцкім Андрэем Шаптыцкім, з якім падтрымлівае такое добрае сяброўства. І вось як бывае, што атрымліваў адукацыю добрую, але пры гэтым ягоныя настаўнікі глядзелі на яго і лічылі, што вялікіх поспехаў наўрад ці будзе. Не будзе ён зоркай. Владислав Толочка. І ёсць такая цытата ксяндза Віктара Шутовіча пра нашага героя. Езуіты калісь па ім больш вялікага не спадзяваліся, але цяпер доўгая і разумная яго праца над сабою так яго узняла, што ён у нас адзін з перадавых. Ось як бывае. І ўсё ж прыгадаем, у якіх храмах служыў наш герой, што гэта за мясцінкі. Пасля навучання вось у гэтым аўстрыйскім горадзе ён вяртаецца і служыць пасаду вікарнага ў ваўкавыскім касцёле. Такі даволі вядомы горад Ваўкавыск. Там служыць наш герой. Дарэчы, там адбылася такая гісторыя, не вельмі такая вясёлая, бо ён мог выкладаць закон Божы і, ў прынцыпе, мусіў выкладаць закон Божы. І ў жаночай гімназіі пэўнай таксама. І ад дырэктара гэтай гімназіі ён атрымлівае ліст, дзе са спасылкай на высочайшы указ правительствующего сената пазначана, што выкладанне мусіць весціся на родном языке народнай мове навучэнцаў. Вось, народнай мове, так вот писали. На родном языке учениц, то есть для белорусок на русском, для полек на польском, для літвінак на літовском. Ось так вось не прыгадалі беларускую мову. І ксёндз Толочка, напэўна, быў незадаволены гэтым, бо ўсё ж і беларусы маюць права чуць сваю мову, гэта лагічна. І так ён выкладчыкам у рэшце рэшт там і не стаў. Быў пэўны такі канфлікт. І прыгадаем, што ён пасля пераязджае ў Гродна і пэўны час служыць у фарным касцёле, той, які сёлета, кожны год, кожны месяц наведвае мноства турыстаў. Там яго свой час жа і хрысцілі фарным касцёле Гродна. І ўрэшце рэшт ён 1913 год Гродна, а ў 1914 ён ужо ў Вільні і служыць пры касцёле святых Янаў, таксама даволі славутае месца. І ў свой час ён меў нават службу. Пэўны момант быў, калі ў 1918 годзе папрасілі зрабіць імшу ў Віленскай катэдры, цудоўны прыгожы касцёл у стылі класіцызма. І у капліцы, вядомай славутай капліцы святога Казіміра, была імша, і на ёй былі дзеці з беларускага такога прытулку «Золак». І ксёндз служыў імшу, а пасля дзеткі спявалі цудоўныя беларускія калядкі, бо гэта быў час нараджэння Хрыстова. Гэта быў 1918 год. І таксама вось такі важны момант, што у меня ў маіх руках кніжка з аўтографам Владислава Толочкі. Менавіта ад гэтага 1918 года, гэта жнівень месяц, 27 жніўня, ён піша па-беларуску: «Дарагой маёй дзяўчынцы, Эмілі, на добры спамін ахвярую ксёндз Владислав Толочка». Бо былі хоры беларускія, былі прытулкі беларускія. Ксёндз Владислав вельмі актыўна фактычна ўсіх ведаў, сябраваў, падтрымліваў. І вось такі кніжку у наш час ужо, так скажем, больш сучасны. Нашы беларусы, цудоўныя беларусы, адзін з знаўцаў нашых выкупіў каля Пятніцкай царквы ў Вільні на кірмашы аўтограф ксяндза Толочкі. Цяпер гэтая кніга ў маім зборы, мы яе можам убачыць. Дальше кніга Баліслава Пачопкі, яшчэ аднаго святара, і назва «Чалавек на вышыні сваёй годнасці». Кніга не нашага героя, але аўтограф пакінуў тут ён у падарунак. Дык вось, вельмі актыўна дзейнічае ў гэты час
Першая сусветная вайна, 1917-18 год актыўна дзейнічае наш ксёндз. І нездарма наш герой ксёндз Адам Станкевич, пра яго, дарэчы, ёсць асобны выпуск, паглядзіце. Дык вось гэты ксёндз Станкевич пакідае ўспаміны пра Талочку. Ксёндз Талочка быў кіраўніком і галавой і будзіцелем беларускага каталіцкага руху як такога. Усё, што тады рабілася беларускае каталіцкае, гэта была ягоная справа. Так казаў ксёндз Адам. І ёсць такі пэўны пацверджанні. Вось, бо ў 1916 годзе беларусы зрабілі адну з першых, фактычна першая спроба, каб прамаўляліся казані па-беларуску. І ксёндз Адам прыгадвае, што ў Вільні першыя крокі, каб увесці беларускую мову касцёл, пры навучанні рэлігіі ў школе, каб яна была. І адміністратару віленскай дыяцэзіі была накіравана просьба, каб дадатковыя малітвы, казані, катэхізацыя, споведзі адбываліся па-беларуску. Тады гэта не адбылося. Сказалі, давайте пачакаем, як Першая сусветная вайна завершыцца. Вось, тым не менш, вось жа старанні і пачынанні ў гэтай справе, мусім дадаць, належалі да ксяндза Талочкі. Так казаў ксёндз Адам Станкевич, што ён вось гэтыя захады прадпрымаў вельмі актыўныя. І вось як цікава, паглядзіце, што Першая сусветная вайна і 17-18 год, ксёндз Талочка адзін з кіраўнікоў, вельмі актыўны чалавек. А пасля ёсць такія ўспаміны ксяндза Шутовіча. Ён кажа, калі у Вільні працягваў працу ксёндз наш Талочка, то, цытата, «Пра Талочку ў сваім часе Вільня як у бубен біла. Беларусы стараліся тады раскусіць Талочку, ці ён беларус». А чаму так? Справа ў тым, што ён амаль ніколі, ён, скажем так, мала размаўляў па-беларуску, некаторы кажуць увогуле, не чулі ад яго беларускай мовы. Па-другое, ён не хоча адкрыта прызнацца ў прыналежнасці да беларускай нацыі. І дык вось, чаму ён ўсё ж заставаўся пры польскай мове, хаця ў свой час такую актыўную дзейнасць вёў беларускую? Бо ёсць наступнае дапушчэнне, што ён вучыўся ў той час, калі яшчэ не з'явіліся тыя святары, які пачалі служыць па-беларуску. І час быў яго навучання ксяндза Талочкі больш кансерватыўны. І ён выбраў працаваць для Беларусі, але пры гэтым па-польску. Ён разумеў, што грамадства яшчэ не гатовае ўспрыняць беларускую не то што мову, але беларускую ідэю, што трэба народ паступова падрыхтаваць. Гэта быў падыход Уладзіслава Талочкі, і ён вырашыў яго прытрымлівацца. І фактычна пасля, у пэўным часе, пасля Першай сусветнай вайны, гэта был ужо самы пачатак 1920-х гадоў, ён ад беларускай справы адышоў. І пасля вучні і з прытулка, з іншых месцаў прызнаваліся, што колькі мы разоў не сустракалі гэтага ксяндза, колькі з мы ім кожны дзень не размаўлялі, але пра Беларусь мы з ім у прынцыпе не размаўлялі, гэта тэма не падымалася. І ксёндз Віктор Шутовіч так патлумачыў гэтую прычыну. А прычына, дзеля якой айцец Талочка не пішацца беларусам, мне здаецца, ёсць толькі адна. Ён нічога супольнага не хоча мець з паліцыяй. Бо заходняя Беларусь была тады пад Польшчай, і польская дзяржава вельмі актыўна спрычынілася да таго, з праблемамі адбываліся беларускія казані ў касцёлах, гэта было вельмі крытыкавалі. І вось наш герой Уладзіслаў Талочка, скажем так, затаіўся крыху. І тым не менш, скажем, што чалавек быў вельмі сумленны. Ёсць згадкі, як у Першую сусветную вайну было такое беларускае таварыства ў Вільні помачы дапамогі пацярпелым ад вайны. І вось як прыгадвалі тых, хто был у гэтым таварыстве. Вось, цытата. «Праўда і справядлівасць у гэтага ксяндза стаяць на першым месцы. І хоць ён вельмі заняты чалавек, які тым не менш ніколі нікому ні ў чым не адмаўляе, і для людзей ўсё робіць задарма». Ёсць такія згадкі. Ну і таксама выхаванец прытулка каталіцкага таварыства стрыманасці і працы
Такія радкі казаў, што ксёндз Талочка працаваў катэхетам у школе для хлопцаў у згаданым таварыстве і, будучы катэхетам, мог мець нейкія ўплывы, напрыклад, выдзяляць сярод іншых дзяцей беларусаў ці, напрыклад, літувісаў і дрэнна ставіцца да палякаў. Але мы, старэйшыя выхаванцы, ніколі не адчувалі ад яго самых малых крыўдаў. Ён заўсёды для нас быў каханым айцом-прэфектам. Асабліва ён падабаўся нам, старэйшым, таму што любіў нас як бацька і адначасова быў вельмі клапатлівым і спагадлівым да нашай цяжкой долі ў час, калі мы адчувалі найбольшы недахоп ежы. І вот так вот бывае. Вось. І тым не менш, ксёндз Талочка, які ў свой час падтрымліваў першую каталіцкую беларускую газету, гэта была газета «Беларус», якая выходзіла 1913-15 год, ён не толькі пісаў туды артыкулы, але па магчымасці грашова падтрымліваў гэтую газету. Ён стараўся многія рэчы рабіць, дапамагаць. Пры гэтым яму гэта было непроста, бо ён быў чалавек такога незвычайнага характару. Бо ёсць успаміны. Вось ксёндз Шутовіч так казаў пра нашага героя. Ходзіць чыста адзеты і добра зачэсаны, малога росту і крыху заікаецца. Як журналісты, ён борскі ў думках і дагадлівы на ўсе хітрыкі. Маламоўны, нават казанняў ніколі не гаворыць. Не любіць таксама, як у сталовую назбіраецца многа розных ксяндзоў. Тады ён хутка адтуль спрытна нахіляецца, сыходзіць. Бягу я за ім, і мы тады асобна гутарым. Ён і перада мною не зусім шчыры і адкрыты. Такі чалавек, крыху замкнёны наш герой. І тым не менш, вось наш ксёндз Талочка, які ўжо вырашыў не так актыўна выступаць менавіта ў захадах пашырэння беларускай мовы ў касцёле, але ён жа вырашыў прысвяціць сябе апостальству, як казалі, публіцыстычнаму і прыватна-карэспандацыйнаму. Пісаў шмат карэспандэнцый. Вось, і, дарэчы, лісты да Владзіслава Талочкі можна сустрэць на розных барахолках і Вільні, іншых гарадоў, бо ён адрасаваўся вельмі шмат з кім. Вельмі шмат пісаў артыкулаў. І ён меў, канешне ж, псеўданімы. Ён, зразумеўшы, што сітуацыя змянілася, сітуацыя непростая, і за беларускую мову ў касцёле за польскім часам можна было атрымаць, то ён вырашыў пісаць артыкулы на беларускую тэму. І на вашых экранах зараз вы бачыце псеўданімы ксяндза Владзіслава Талочкі. Паглядзіце, як шмат псеўданімаў, многія лацінкай напісаны. І сярод іх вельмі папулярны быў псеўданім Адам Саладух. Был у нас свой такі Саладух, можна сказаць, калі пра яго, то Саладуха такі. Дык вось, Адам Саладух, ягоны псеўданім. Справа ў тым, чаму Саладух? Таму што дзядуля нашага героя, гэта Адам Талочка, тата ягонага таты, тата нашага героя Александр, у Александра тата Адам. Ён быў жанаты з Паўлінай, а ў дзявоцтве яна была Саладух. І таму ён взяў сабе псеўданім Адам, па дзядуле Адам, а па бабулі дзявочае прозвішча Саладух. Вось так вось стаў ён Адам Саладух. І, як адзначалі, цытата, чуў сябе пакліканым бараніць чысціню каталіцызму перад выбуялымі нацыяналізмамі, баронячы слабых і пакрыўджаных. Бо яшчэ ў 1918 годзе наш герой Владзіслаў Талочка такія казаў словы. Дастойны панове, няма ніякай споркі, што ад пачатку свету ў людзей заўсёды ў вялікай пашане былі маці, вучитель, апякун. Гэта значыць людзі, которые спагадаюць малому і слабаму дзіцяці, паслабляюць яму вырасці, здабыць сабе навукі і стацца праўдзівым чалавекам і добрым сынам свайго народа. З другога боку, мы ўсе ведаем, што можа няма вялікай крыўды, няма самая вялікая такая крыўда, гэта грэх, як забойства, душагубства і пакрыўджанне малых. З гэтых ужо некалькі слоў ясна, дзе мой ідэал, як каталіцкага ксяндза, звязанага паходжаннем з беларускім народам. Вось мой ідэал, быць з гэтым народам.
Для мяне гэта лагічны абавязак, а не якаясь рэч густу, сімпатыі. Я зусім не хачу пытаць сябе, ці мне гэта падабаецца, ці карысна, ці цяжкая работа, ці спраўлюся я, ці лёгкія варункі, ці вочы мае тут бачаць якуюсь карысць. З матэрыяльнага пункту беларуская справа мала карысны інтарэс. Тым болей яна дарагая для мяне. Тут маё месца, тут павінен сваю руку пралажыць я да работы. Так казаў ксёндз Владзіслаў. І вось якія ён яшчэ казаў радочкі пра існаванне народа, краіны, так, вось, нашай Беларусі. Ён казаў: народы – гэта жыццё. Існаванне народу – гэта святы агонь, запалены рукой самого Бога, найвышэйшага пана ўсёй прыроды. Бог нічога не робіць надарма. Калі гэты агонь жыццё народу ўзняўся, ён павінен гарэць, паліцца, разгарацца ўсё болей, усё шырэй. І злодзей найгоршы той, хто імкнецца задушыць гэты агонь, паменшыць яго або зусім знішчыць. Ён вось служыў, вось гэта, лічыў, што стварэнне, што беларусы ёсць, гэта такой Божий дарунак такі, яго трэба шанаваць. І ён вырашыў быць з пакрыўджанымі, а на той час беларусаў крыўдзілі, і ён вырашае быць так, як ён і нарадзіўся беларусам. Вось. Але ж мы памятаем, што ён жа вырашыў не так актыўна пасля мець гэты такі бой своеасаблівы. І пра сябе ён напіша так: у наступныя гады стаяў я на абочыне, чыннага ўдзелу ў беларускаму руху не браў. І таксама цытата, што ўсё ж адчуваў, што пакрыўджаныя людзі вось зневажаюць іх культуру, іх саміх вось беларусаў. Вось, дык вось тады гэта перыяд заходняй Беларусі. І дзеля гэтага, цытата, дзеля гэтага часам хапаўся за пяро, каб абараняць беларускі люд перад прагавітасцю ворагаў, якія хацелі пазбавіць яго месца пад сонцам. Ён стаў выдатным журналістам, ён пісаў шыкоўныя артыкулы і стаўся добрым гісторыкам. І пра яго казалі, што што Талочка гэта энцыклапедыя, тым болей цэненная і шуканая, чым болей закіданая неспрыяючымі дзейнікамі ў глухі куток. І ён стаўся такім аўтарам вельмі смелым, пісаў такія дзёрзкія артыкулы, бо заступаўся за пакрыўджаных, і ўрэшце рэшт ён казалі пра яго. Памятаеце, як тое, бывае праўда вочы коле. Так, вось гэтыя радкі славутыя. Дык вось пісалі: ён праўду ў вочы ўсім рэжа. За гэта яго баяцца нават вялікія тузы. Дык вось, улічваючы гэта, кар'еры ён не зрабіў ніякай моцнай. Вось, бо Курыя трымала, цытата, трымаючы яго праз усё жыццё на найніжэйшых становішчах, на дасмертным вікарыяцтве убогіх парафіях у самой Вільні, паміма таго, што навукай і дысцыплінай духова стаяў вышэй ад самай Курыі. Так пра яго прыгадвалі сябры ксяндзы. Ён фактычна быў святар без занятку, бо ў пераліку такіх духавенства ён так вот фактычна было без занятку пэўнага. Ніякай такой душпастарскай дзейнасці яму фактычна не дазвалялі, і ён фігураваў у спісах нароўні з хворымі і пенсіянерамі. І прыгадваюць, што службы Божыя правіў звычайна ў бернардынскім касцёле, это ў Вільні, шыкоўны касцёл, вельмі прыгожы помнік. Адшукайце пры нагодзе яго, паглядзіце, які гэта цуд. Службы Божыя правіў звычайна ў бернардынскім касцёле, і там жа спавядаў як запрошаны святар. Проста запрашалі на пэўныя дні. Але ж чалавек мае Божы талент. І ён пісаў у часопісах беларускіх, украінскіх, рускіх часопісах, нямецкіх часопісах, італьянскіх часопісах. І за мяжой выходзіла вельмі шмат, і цытата, ды абрушала, дражніла пануючых палітыкаў таго часу. Ды абрушала на гэтага крыштальнага чалавека памыі іхняй прэсы. Вот такая рэч, і вы бачыце, што насамрэч часопісаў, які пісаў артыкулы Владзіслаў Талочка, было вельмі шмат, амаль што кожны, які толькі быў, многі. І вы зараз бачыце пералік часопісаў, куды пісаў свае нататкі, зацімкі ксёндз Талочка. Часопісаў вельмі шмат.
Ды ён і ведаў шмат моваў, быў вельмі адукаваным чалавекам, бо ён ведаў славянскія мовы, ведаў класічныя мовы, вось славянскі, класічны, ведаў літоўскую, нямецкую, італьянскую, французскую. Вось такі быў чалавек. І чалавек адстойваў свае прынцыпы. Ёсць такая цытата ксяндза Віктара Шутовіча пра нашага героя. Отец Толочка упэўнены у істапраўднасці таго, што ён піша. Ягонага рукапісу ніхто не смее паправіць, нават змяніць знакі прыпынку. За гэта ён да смерці будзе спрачацца і не ўступіць. Ну і, канешне, ксёндз наш быў вельмі вядомы крытык. Ён сваім словам бараніў беларусаў і казалі так, што без міласэрдзя ён крытыкуе Любянца за ягоную у нас місійную працу, мусіць, за святара такога Любянца, за ягоную у нас місійную працу, што хутчэй псуе беларусаў сваёй паланізацыі, не мае ласкі і на архібіскупа Ялбжукоўскага і смела яму праўду гаворыць. І ввогуле сябры, паплечнікі ксяндза Толочкі сказалі нават наступныя радкі, што наш ксёндз, ён выразна сказаў, што біблійны Язэп быў праданы праз сваіх, каго? Праз сваіх братоў. За такіх ён уважаў важных тузоў з польскага клеру. За гэта архібіскуп Ялбжукоўскі назначыў яму 10 дзён рэкалекцыяў кары. Кшталту ведае сваё месца святар. Вось. Ну і ўрэшце рэшт, вось як цікава бывае. Калі прыйшоў снежань 1938 года з Вільні такімі уладамі, вось тады з заходняй Беларусі было выгнаны 3 чалавекі. Вось, гэта ксёндз Адам Станкевіч, яму трэба было пакінуць горад Вільню. Гэта інжынер Адольф Клімовіч і гэта, хто б вы думалі, наш герой, ксёндз Владзіслаў Толочка. Таксама. І чаму так? Чым прычына? А прычына простая. Як казалі ягоныя сябры, вось адзін з ксяндзоў казаў, чаму прычына выгнання? Каб ён стаяў далі ад вялікіх гэтага свету, ды не мог падглядаць іх слабых старонаў і пісаць аб гэтым у газетах. Ну, некаторыя газеты пачалі пісаць, што ўвогуле ён не за беларускасць пацярпеў, так скажам, вось, бо да беларускіх дзеячоў ён, казалі, адносіцца беспадстаўна, бо ніякага удзелу ў палітычным жыцці наогул у беларускім і ў беларускім, як бы, у асобным жыцці не прымаў удзелу. Але ўсё ж мы разумеем, што вось гэтая абарона ў розных часопісах, газетах, вось тое, што адбывалася, а фактычна ён праліваў святло Божие, давал месца сонцу, і цень сыходзіла, або баялася сысці. І тады ксёндз Толочка быў выпраўлены. І ёсць такія цікавыя параўнанні ксяндза Толочкі з кім вы думалі? Святым Францыскам, Францыск Асіскі. Бо ёсць такое згадка аднаго з дзеячоў, такая цытата: «У сэнсе аб'ектыўнага гаючага пасярэдніцтва шматнацыянальная Вільня без ксяндза Толочкі гэта, калі можна прыраўняць, Асіж без святога небаракі Францішка» ці нешта падобнае. І ксёндз Адам Станкевіч так казаў пра нашага героя, што той шырока ведама ў віленскім грамадзянстве бадай усіх народнасцяў. Ёсць такі момант, яго ведалі і паважалі сярод прадстаўнікоў розных народаў, народнасцяў, усе яго паважалі, бо ён з павагай адносіўся да кожнага, пісаў на мове кожнага, але пісаў у тым ліку і збольшага пра Беларусь, што беларусы мусяць быць роўнымі. І ён вымушаны быў з'ехаць, і ёсць такое параўнанне, што наш герой быў як тая ластаўка, бо сябры казалі, што наш отец Толочка як тая ластаўка, якой хлопцы усцяж поруць гняздзечка, а яна яго нанова будуе, гэтая ластаўка. І ён выехаў у горад Беласток, і казалі, што ягонае жыллё, якое ён арендаваў, яно было не тым, пра якое можна было зайздросціць. Гэта быў маленькі пакойчык з адным акенцам толькі.
Вось, але там ён наладзіў працу і кажуць, што не меншая праца была, чым у Вільні. Так жа працаваў, так жа пісаў, так жа ліставаўся з многімі дзячамі і ў часопіс адпраўляў артыкулы. Вось, але разумеў, што калі яму казалі, што слухай, вот тут вот ёсць беларусы, з кім можна наладзіць кантакт, ты ж вот таксама беларус, ён казаў, што кантакт мой з беларусамі, казалі так вот пра яго, кантакт ягоны з беларусамі яму бакамі вылазіць. Ну гэта так казалі, прыгадваючы ягоныя словы. Так вось, што такая сітуацыя была. Чалавек настолькі быў занураны ў працу, настолькі быў зацяты, настолькі шмат всяго рабіў, ягоных артыкулаў безліч, вельмі шмат проста. І ксёндз Віктор Шутовіч так казаў, што прапанаваў яму адпачынак, хораша пабыць, бо прытаміўся ксёндз, свой сталочка, і такая цытата. Я аднойчы яму запрапанаваў на 1 месяц раскошныя вакацыі на вельмі выгодным месцы. Але ён адмовіўся, казаў, што ён вялікі мяшчух і не можа дарвацца нават на хвіліну ад таго жыцця, якое ён там сабе наладзіў. Так ён і працаваў, так ён пісаў, так ён вельмі так вось стараўся добра прапаведваць, пры гэтым перамагаючы сваю самоту, якую таксама любіў. Вось, а пачатак другой сусветнай вайны у верасні 1939 года мы ведаем, што адбыліся важныя змены з усіх бакоў. І ўрэшце рэшт такая цытата ёсць ягоных сяброў, ягоных знаёмых, такая цытата: бальшавікі пасля заканапачваюць яго яшчэ мацней. У іхняй вязніцы ён цяжка падупадае на здароўе, якое не палепшаецца і пасля вызвалення з вязніцы і падчас нямецкай акупацыі. То бок, вось, ведаўшы гэтае заключэнне вельмі цяжкое, надарванае было здароўе, і наш герой пражыве толькі фактычна 55 гадоў. Не так і шмат. І ў 1942 годзе ён спачыў, памірае. І цікава, што напрыканцы свайго жыцця ён зрабіў такое пэўнае вызнанне сябе. Вось у тэстаменце ўласнаручна піша наступныя радкі. І тым самым, дарэчы, скажам, так вот, завяршыўся спрэчкі, хто ён ёсць насамрэч. Ці мае ён, ці беларус ён, вось, карцей, каб не было сумніву, вось што ён піша ў сваім тэстаменце. Выдаў на свет мяне беларускі народ і ўміраю, як ягоны верны сын беларус. Пахаваны наш герой Уладзіслаў Талочка на славутых могілках Росы ў Вільні, сённяшні Вільнюс. І на ягоным помніку знакамітыя словы заўпакойныя месцы ёсць. Ты вызваліў Марыю і пачуў разбойніка, а мне даў надзею. Будзем памятаць ксяндза Уладзіслава Талочку, гэтага незвычайнага чалавека, гэтага таленавітага чалавека, які знайшоў сваю магчымасць служыць роднай зямлі, які хацеў паказаць, што каталіцызм гэта не толькі, як тады меркавалася, польская вера, што гэта вера кожнага народа, хто верыць у Хрыста. Чалавек, які у меру сілаў належна паслужыў нашай зямельцы. Будзем памятаць гэтага чалавека. Яго чакае збор твораў калі-небудзь, вось, ксяндза Уладзіслава Талочкі, каб сабралі гэта все пад адной кніжкай. А мы будзем ведаць, што такі чалавек быў, і гэты чалавек зрабіў нямала добрага. Дзякуй вялікі, з Богам, да пабачэння. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.